Доброго ранку. З Новым годом! З Новым годом, даражэнькія! І гэта не розыгрыш у добрый ранку. Сёння сапраўдны Новы год па месяцовым календары. Кітайскі Новы год. З гэтага дня пачынаецца год чырвонага коня. І го-го! Ён ужо прыскакаў. Чулі? Агністы, шпаркі, гарэзлівы. Віншуем вас, сябры, з годам чырвонага коня. 2026 год пройдзе под знаком коня. Што гэта азначае? А тое, што прыйшоў час праяўляць ініцыятыву, рухацца наперад і здзяйсняць свае даўнія планы і мары. А таксама не баяцца брацца за ўсё новае, за новыя цікавыя заняткі, спартыўныя, творчыя, самыя розныя. Спрабуйце сілы ў новым хоббі. Раскрывайце свае здольнасці, у вас усё атрымаецца. Таму што сімвал года – конь. Спрыяе актыўным, энергічным дзяўчынкам і хлопчыкам, бо сам не стаіць на месцы, а імчыць насустрач прыгодам і радасцям жыцця. А што за жывёла такая конь? Давайте прыгадаем факты. З задавальненнем, Лёша. У коня, як і у чалавека, каляровы зрок. Аднак коні не адрозніваюць сіні і чырвоныя колеры. Затое зрок у іх панарамны. Яны бачаць шырока навокал. Так, агляд у коня больш за 200 градусаў. Галаву паварочваць не трэба. Правильно. Аднак на голас гаспадара конь звычайна паварочвае галаву. Бо любіць яго. Хатні конь тонка адчувае настрой гаспадара, бо па голасе адрознівае яго эмоцыі. Гэта вельмі разумная жывёла. А яшчэ ў коні выдатны нюх. Сапраўды цудоўны. І калі коні робяць смешныя храпы, быццам бы усміхаюцца. Насамрэч, так яны канцэнтруюцца на паху, імкнуцца узмацніць нюх. Коням падабаецца бегаць па палях і есці траву. Зубы ў іх такія, як у нас з Лесікам, растуць на працягу ўсяго жыцця. Гэта дазваляе ім добра перажоўваць траву. Кажуць, па зубах коня можна вызначыць яго ўзрост. Так, і не толькі ўзрост, але і стан здароўя жывёлы. Спяць коні стоячы. І, на думку вучоных, бачаць сны. Час ад часу коні катаюцца па зямлі. Забаўляюцца? Не, Лёша. Так яны здымаюць стомленасць і расслабляюцца. А вы заўважылі, як размаўляюць коні? У іх свая мова. Яны выказваюць свае пачуцці, фыркаючы або рухаючы вушамі і хвастом. Калі конь падняў вушы, гэта азначае, што ён чуе ці бачыць нешта цікавае. А праўда, што коням падабаецца класічная музыка? О, Лёша! Яны здольныя слухаць яе гадзінамі. Сапраўдныя меламаны. Коні вялікія, але вельмі добрыя жывёлы, якія жывуць побач з чалавекам са старажытных часоў і сталі яму лепшымі сябрамі. Што ж, спадзяюся, год чырвонага коня будзе для нас добрым, шчаслівым і паспяховым. Абавязкова, Лёша, я ўпэўнена. Я таксама. А яшчэ я ўпэўнены ў тым, што ніхто не будзе супраць таго, каб паглядзець мульцік. Так, глядзім, сябры. Адпачылі, сябры? Вядома, Лесік. А зараз што прапануем дзяўчынкам і хлопчыкам? Не толькі дзяўчынкам і хлопчыкам, але і табе, Лёша. Мы прапануем пазнаёміцца З адной маленькай, але вельмі жорсткай птушкай. Няўжо маленькая птушка можа быць жорсткай? О, нават бязлітаснай. Яна заманівае ахвяр песняй, а пасля... Ой, мамачкі! З лацінскай мовы назва роду гэтых птушак перакладаецца як мяснік. Няўжо такая лютая птушка жыве ў нашай краіне? Нават 3 віды. Мы запісалі відэа. І не пабаяліся? Зайцоў саракуш не чапае, як і людзей. Ну, тады паказвайце хутчэй вашага мясніка. Знешне саракуш выглядае даволі прыязна. Птушачка з вераб'іных. Нават мілая. Яна водзіцца ў Еўропе, Афрыцы, Паўночнай Амерыцы. У нашай краіне сустракалі 3 віды саракушаў: шэрага, чарналобага і жулана з рыжай спінай. Саракуш звычайна сядзіць на адкрытых месцах і высочвае здабычу. Звярніце увагу на дзюбку.
Так, загнутая. Дзюба з загнутым канцом сведчыць пра тое, што саракуш драпежнік. А чым ласуецца саракуш? У меню шэрага саракуша і жулана буйныя насякомыя, напрыклад, хрушчы, конікі, мядзведкі, а таксама яшчаркі, палёўкі, землярыкі. Шэры саракуш палюе нават на птушак меншых за яго. Вось і зараз сядзіць на галінцы. Думаеце, гойдаецца на ёй бы на арэлях? Не, сябры, саракуш выглядвае здабычу, назірае, а пасля кідаецца на ахвяру. Ён пролятае над травой і завісае ў паветры. Так шэры саракуш можа правісець да 20 хвілін, каб нагледзець здабычу і злавіць яе. А яшчэ саракуш робіць кладоўкі. Ён насаджвае здабычу на калючыя кусты ці галіны дрэў і ласуецца. А калі наеўся, пакідае ежу на запас. Саракуш – адна з рэдкіх птушак, якая падчас палявання падзывае здабычу голасам. Хітры драпежнік. Ён карыстаецца тым, што большасць птушачак па сваёй прыродзе цікаўныя. Пачуўшы дзіўны гук, яны ляцяць паглядзець, што адбываецца. А там іх чакае саракуш. Але ў саракуша ёсць ворагі. Згодна з законам прыроды, ворагам лічыцца той, хто большы за цябе. Саракуш баіцца лісіцу і куніцу. А ў небе на саракуша палююць ястрабы, сокалы і совы. Выдатны зрок раз-пораз выратоўвае саракушу жыццём. Ён своечасова заўважае буйных драпежнікаў і голасам папярэджвае сваякоў і суседзяў пра пагрозу. Так і жыве маленькі жвавы драпежнік пад назвай саракуш. Не будзем яму перашкаджаць. Ой, час вяртацца ў студыю. Дзякуй, сябры, за цікавую вандроўку і расказ пра незвычайную птушку. Рады, Лёша, што табе спадабалася. Спадзяюся, нашым тэлегледачам таксама. А зараз давайце адпачываць і глядзець мульцік. Ой, як пашанцавала кацяняці і шчаняці знайсці ў горадзе гаспадароў. Якія, дарэчы, жывуць побач. Ага, спадзяюся, тая дзяўчынка, якая ўзяла ў сваю кватэру кацяня, ведае, як за ім даглядаць. Напэўна. Але уяўляю, як яна здзівіцца, калі ўбачыць, колькі спіць кацяня. Вядома, малыя спяць вельмі многа. Вельмі. А чаму нельга будзіць кошак, нават дарослых, я вам зараз раскажу. Кошка праводзіць у сне шмат часу. Дарослая ад 13 до 16 гадзін за суткі, а кацянятам патрабуецца да 20 гадзін. А навошта спаць толькі пушыстікам? Нельга забывацца на тое, што кошкі маленькія драпежніцы. Падчас сну яны назапашваюць энергію, каб пасля эфектыўна паляваць. А хатнім кошкам не патрэбна паляваць. Гаспадары іх і так кормяць. Хатнімі кошкі сталі адносна нядаўна, таму прыродныя інстынкты ў іх вельмі моцныя. Нават калі пушыстікі жывуць у цёплай, утульнай кватэры, яны па-ранейшаму шмат адпачываюць, бо рыхтуюцца да палявання на цацку, на матылька ці муху, якія выпадкова могуць заляцець праз адчыненае акно. І любячы гаспадар заўсёды з разуменнем ставіцца да звычак свайго кота. І калі той скруціўся абаранкам на каленях і соладка спіць, будзе сядзець да апошняга, абы не будзіць пушыстіка. Дзяўчынкі і хлопчыкі, калі ваш гадаванец адпачывае, нельга яго чапаць, гладзіць, запрашаць гуляць. Уявіце, як бы вам самім спадабалася, калі б вас сярод ночы рэзка пабудзілі і пачалі абдымаць, насіць па кватэры, падсоўваць вам цацкі, каб вымусіць гуляць. Гэта вельмі жорстка. Кошка выспіцца і сама да вас прыйдзе ласціцца ці гуляць. Для кошак вельмі важна добра і многа спаць. Будзьце уважлівымі і клапатлівымі да сваіх гадаванцаў. Тады яны пачнуць вам давяраць і бязмежна любіць. Абавязкова. А яшчэ я ўпэўнены ў тым, што ніхто не будзе супраць таго, каб паглядзець мульцік. Так, глядзім, сябры. Што ж, прыйшоў час развітвацца. Вясёлага і цікавага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Радаснага і багатага на розныя цуды. А мы сустрэнемся з вамі зранку
у нашым добраранку!